Уже зараз з нами на сувязі Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай. Франак, вітаю. Добрый вечер. Напярэдадні ў Варшаве меў месца велічэзны марш, 5000 чалавек святкавалі дзень волі. Была там таксама Святлана Ціханаўская. А потым увечары ў Варшаве зноў-такі выступаў прэзідэнт ЗША Джо Байден і напрыканцы дня патэлефанаваў Святлане Ціханаўскай. Пра што прэзідэнт Злучаных Штатаў размаўляў з беларускім палітыкам? Сапраўды, гэта была кароткая размова. Джо Байден падзякаваў Святлане Ціханаўскай за тое, што яна прысутнічала на прамове. Святлана Ціханаўская падзялілася сваімі думкамі, ўражаннямі, падзякавала прэзідэнту ЗША за тое, што ён падтрымлівае Украіну і сказала, што таксама трэба падтрымліваць Беларусь, таму што лёсы Беларусі і Украіны зараз узаемазвязаныя, таму што роля Беларусі мае гіганцкае значэнне і для бяспекі ў рэгіёне, і для уласна перамогі Украіны. Яны абмяняліся некаторымі думкамі там што да сітуацыі у Беларусі і што да сітуацыі на мяжы. Ну, у цэлым гэта быў такая досыць сімвалічная размова, але зараз мы працягваем кантакты ўжо на рабочым узроўні. Памятаем, што яшчэ 10 дзён таму УАН Святлана Ціханаўская заклікала вызнаць Беларусь часова акупаванай тэрыторыяй, акупаванай расійскімі войскамі. Ці ёсць нейкі водгук ад менавіта замежных палітыкаў на гэтую ініцыятыву? Ну, бальшыня палітыкаў, з якімі мы працуем, яны ўжо вызнаюць частковую акупацыю. Некаторыя пра гэта гавораць у сваіх выступленнях. Гэта знайшло месца ў заявах. На палітычным узроўні ўсе разумеюць, што частка ўзброеных сілаў, а таксама частка тэрыторыі Беларусі знаходзіцца пад фактычнай акупацыяй. Таксама разумеюць, што Лукашенко не мае палітычнай самастойнасці, ён дзейнічае ў інтарэсах трэцяй краіны. Сам юрыдычны працэс, вызнанне, невызнанне можа заняць нашмат даўжэй. Ён, канешне, паўплывае на многія іншыя рэчы, але тое, што ў Беларусі не адбываецца сустрэч з Лукашэнкам, тое, што яму не ўручаюць граматы, нават Швейцарыя, якая сумнявалася яшчэ месяц таму назад, не ўручае гэтыя граматы. Гэта значыць тое, што ён страціў рэшткі сваёй легітымнасці. Ці зможа Лукашенко пазбегнуць адказнасці, ці зможа пазбегнуць трыбуналу за сваю дзейнасць ва ўкраіне, за свой саўдзел у вайне, я вельмі сумняюся. Ва ўсіх заявах, ва ўсіх рэзалюцыях Лукашэнку называюць праскоску з Пуцінам. Франак, ведаем таксама, што ў Беларусі затрымалі больш за, гэта вось лічбы нават з апошніх тыдняў яшчэ былі, больш за 800 чалавек агулам па краіне. Штодня праваабаронцы ўвогуле паведамляюць пра новыя затрыманні. Людзі, якія выходзяць сёння, распавядаюць пра страшэнныя катаванні, у прыватнасці ў камеры 6-меснай 27 чалавек знаходзілася. Дыхаць было відавочна няма чым, прасілі пакінуць адкрытай прынамсі кармушку. Адна дзяўчынка папрасіла таблеткі, бо яе пачыналася мігрэнь. Яе проста вывелі і ударылі галавой аб сцяну. Такія сведчанні прыходзяць з беларускіх застенкаў пра тое, як катуюць беларусаў, якія выступаюць супраць вайны. Ці вам даводзіцца неяк тлумачыць зноў-такі на дыпламатычным узроўні замежным палітыкам пра тое, што адбываецца ўнутры Беларусі, і ці ўвогуле магчыма неяк гэтую павестку беларускую трымаць тэму, калі побач адбываецца вайна і забіваюць таксама людзей штодня ва ўкраіне? Безумоўна, пытанні Беларусі адышлі на другі план, але не значыць, што сышлі з міжнароднага парадку дня. Ужо праз 10 дзён адбудзецца сустрэча міжнародных юрыстаў, экспертаў, адвакатаў, якія працуюць па беларускіх кейсах у розных краінах свету, якія будуць размаўляць пра тое, як перадаць беларускія кейсы у суды па універсальнай юрысдыкцыі, а таксама магчымасць адкрыцця асобнага трыбуналу па злачынствах супраць чалавечнасці. Удзельнічаюць там і Нідерланды, і Злучаныя Штаты Амерыкі, і, безумоўна, юрысты з Літвы, ну і, безумоўна, прадстаўнікі офісу Святланы Ціханаўскай. Я думаю, што ўжо ў 10-х чыслах красавіка будзе адказ, будзе больш дэталёвая інфармацыя. У нас вельмі вялікія спадзяванні на тое, што адкрыецца значна больш кейсаў па універсальнай юрысдыкцыі. Вы ведаеце, што Рада па правах чалавека ААН тыдзень таму назад абмяркоўвала даклад спецыяльнай групы Верхоўнага камісара па правах чалавека, з офісам якога мы таксама падтрымліваем сувязь, і неўзабаве павінна быць прынятая рэзалюцыя, якая і працягне мандат са зборам гэтых доказаў злачынстваў, а таксама мы спадзяемся, якая дапаможа адкрываць гэтыя кейсы. Што гэтыя кейсы значыць? Гэта значыць, што фактычна пачнуцца ў розных краінах суды, і гэтыя суды будуць выклікаць у якасці сведкаў былых амапаўцаў, КДБшнікаў, у тым ліку цяперашніх. Можа быць, многія з іх зараз знаходзяцца ў Беларусі, але сам факт таго, што яны будуць атрымліваць павесткі
яны павінны іх пераканаць, што гэта ўсё ўсур'ёз і гэта будзе мець наступствы для іх будучыні, і яны павінны ўжо зараз думаць пра тое, на чыім яны баку, і проста прымаць рашэнне для себя. Франк, такой вопрос. Белорусы есть среди беженцев из Украины, в том числе белорусы приехали в Варшаву, где с визитом была Светлана Тихановская. Удалось ли во время визита в Польшу достичь понимания относительно легализации белорусов, которые вынуждены были покинуть Украину из-за войны? Безумоўна, праблема нашмат больш маштабная, і вырашыць яе за адзін дзень ці два немагчыма. Але былі сустрэчы з міністэрствам унутраных справаў, са спікерам польскага сейму, з офісам прэм'ер-міністра Польшчы, нават з прэзідэнтам Дудам гэта абмяркоўвалася. Светлана Тихановская правяла перамовы з больш чым 12 беларускіх арганізацыяў, сустрэлася з украінскімі ўцекачамі і беларускімі ўцекачамі. Сфармуляваны, ацэнены маштаб праблемы, гэта 5000 тых беларускіх уцекачоў, якія тэрмінова выехалі з Украіны, зараз і чакаюць дакументаў і тэрміновай легалізацыі. Больш за 50 000 чалавек, у якіх таксама існуюць такія праблемы, якія выехалі з Украіны і з Беларусі. І для іх трэба нейкае комплекснае рашэнне. Створаная рабочая група, яна пачала сваю працу. Першая сустрэча была у чацвер, наступная сустрэча павінна быць на гэтым тыдні, у сераду ці ў чацвер, з удзелам Міністэрства ўнутраных справаў і з удзелам прадстаўнікоў мясцовых адміністрацыяў, якія выдаюць дакументы. Наша задача, каб дакументы выдаваліся хутка, каб тыя людзі, якія падаюцца на палітычны прытулак, яны маглі адразу працаваць, каб тыя, у каго няма візы, наклейкі візавай у пашпартах, яны маглі спакойна перамяшчацца на тэрыторыі еўрапейскага звязу і каб кожны беларус, які пераязджае, адчуваў сябе ў бяспецы. Ну і асобныя захады будуць зробленыя, каб не дапусціць нейкага кепскага стаўлення з боку польскага грамадства. Мы ведаем факты, больш за 300 фактаў, што некага звольнілі, некага выкінулі з вучэльні, не ўзялі дзяцей у садочак ці не адкрылі фірму толькі па тым, што ён беларус. Вось такого, каб не было, трэба праводзіць інфармацыйную кампанію з медыямі. Усе банкі польскія, у якіх ёсць дзяржаўны капітал, яны даюць гарантыю, што рахункі банкаўскія будуць адкрывацца беларусам без ніякай дыскрымінацыі. Гэта сапраўды добрая навіна. Франак, яшчэ вось перад днём волі Светлана Тихановская звярнулася да беларусаў з заклікам такім, што для таго, каб сітуацыя ў Беларусі стала нармальнай, трэба выгнаць чужынцаў з нашай зямлі. Заклікала браць беларусаў справу ў свае рукі. Давайце разам зараз паслухаем фрагмент гэтага звароту, потым вернемся да абмеркавання. Выбар для народа незалежнай краіны толькі адзін – прагнаць чужынцаў са сваіх гарадоў. Бо кожны ў краіне адчувае – гэта мая зямля. На жаль, з нас гэта адчуванне выбівалі дубінкамі, турмамі, знішчэннем нашай мовы і нашых герояў. Выбівалі пачуццё ўласнай прыналежнасці да роднай краіны. Але ведаеце, што для мяне значыць наш лозунг «Жыве Беларусь, жыве вечна». Ён значыць, што Беларусь жыла, нават калі розныя ўлады ў розныя стагоддзі намагаліся яе знішчыць і зрабіць часткай іншых краінаў і саюзаў. Беларусь увесь гэты час жыла ў кожным з беларусаў і будзе жыць вечна. Так, мабыць, гісторыя абышлася з намі жорстка. Але ж, дарагія беларусы, мяркую, што зараз ужо настаў гэты лёсавызначальны час. Час рабіць сваю гісторыю самім. Час, каб жыла Беларусь, свабодная, незалежная, годная. І больш не чакала свабоды, таму што стамілася чакаць, а паўстала і абараніла яе. Франак, апошнія тыдні таксама маем інфармацыю, што не толькі беларусы выходзілі на мірныя пратэсты, але таксама ладзілі акцыі такога фізічнага ўздзеяння дыверсіі на чыгунцы. Гэта пацвярджала таксама украінская чыгунка, што дзякуючы гэтаму замарозіўся, прынамсі, перакідванне вось гэтых расійскіх войскаў. Чуем словы Светланы Тихановскай, што трэба, каб Беларусь паўстала, але зноў у сітуацыі, калі ёсць чужая акупацыя на зямлі без фізічнага дзеяння, без нейкага ўзброенага супраціву, альбо супраціву, прынамсі, такіх сродкаў, як коктейль Молотова, ну бадай, немагчыма ўвогуле неяк гэтых чужынцаў прагнаць. Ці будзе нейкі план для беларусаў, што рабіць вось у гэтай сітуацыі акупацыі? Сапраўды разлічваць на ўзброенае паўстанне
нам все бліжэйшы час немагчыма, тому што няма зброі. Мы бачым, што працуе тэрор, працуе сістэма КГБ. Беларусы жывуць нібы ў гулагу. А вось партызанская барацьба, яна эфектыўная, яна адбывалася і працягвае адбывацца, знішчаюць сістэмы абмену інфармацыі. На чыгунцы узрываюць, выводзяць з ладу размеркавальныя шчыты, рэйкавыя пераходы, узламваюць дзяржаўныя прапагандысцкія медыі. Супрацоўнікі нават дзяржаўных прадпрыемстваў супрацоўнічаюць з кіберпартызанамі і выдаюць, зліваюць базы. Украінскай арміі вельмі дапамагае тое, што збіраюць беларусы, якія жывуць на поўдні, всю інфармацыю пра перамяшчэнне расійскіх войск, вылеты расійскіх ракет і верталётаў. Ужо партызанка і так вядзецца у поўным маштабе. Што нам трэба, гэта, магчыма, больш сістэмная праца, больш сістэмныя дзеянні. Над гэтай працай, над гэтым вядзе працу байпол і план перамога. Яны рыхтавалі свой план на той час, калі беларусам трэба будзе вызваляцца з-пад рэжыму Лукашэнкі, а зараз у дадатак з'явілася яшчэ праблема акупацыйных войск. Таму гэты план і затрымліваецца, але мы спадзяемся, што у пэўны момант менавіта гэты план дапаможа нам усім змабілізавацца і ударыць з патройнай сілай. Таму мы ўсіх заклікаем запісвацца ў гэты план. А тыя, хто выехалі з краіны, могуць падтрымліваць добраахвотнікаў, якія абараняюць гонар Беларусі ва ўкраіне, батальён Кастуся Каліновскага. Мы наведалі штаб падрыхтоўкі добраахвотнікаў у Варшаве, і мы бачым, колькі дапамогі аказваюць беларускія дыяспары. І мы бачым, што самі добраахвотнікі, яны у добрым маральным духу, яны гатовыя змагацца да канца, і, ў прынцыпе, яны абараняюць зараз не толькі ўкраіну, але яны будуць надзеі на свабодную Беларусь. Франак, дзякуй вялікі за гэтую размову. Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святлана Ціханаўская, быў з намі на сувязі.